Поздравляю. Грамоты, чтобы у тебя на память было, вспомнила. А яшчэ ў падарунак для Настасьі Шкурдай ганаровую медаль тысячагоддзя Брэста. Словы падзякі прагучалі ў адрас трэнера чэмпіёнкі Вольгі Ясяновіч, якая акрамя Настасьі выхавала яшчэ 5 майстраў міжнароднага класу. За 3 гады выступленняў на афіцыйных спаборніцтвах Настасья Шкурдай заваявала 14 медалёў, большасць залатыя. Таксама ў яе скарбонцы 12 нацыянальных рэкордаў Рэспублікі Беларусь, 38 юнацкіх. Я уверен, что при таком вот подходе творческом, вместе с тренером, она, естественно, сможет добиться и в дальнейшем, и в ближайшее время значительных результатов. Я, естественно, искренне поздравляю Анастасию с победой. В нее вложено немало сил, трудолюбия, усердия. Увесь наступны год Настасі літаральна распісаны па днях. Таксама яе чакае ўдзел у алімпійскіх гульнях, якія пройдуць у Токіо. Настраиваюсь обычно, как и ко всем соревнованиям. Я отношусь очень серьезно. И неважно, это чемпионат мира, Олимпийские игры, чемпионат Европы, это все равно для меня соревнование, старт должно показать свой лучший результат. Мы будем готовиться к юношеской Европе, она будет в Великобритании. У нас в этом году очень много стартов в этой стране. А потом через 2 недели мы заканчиваем часть сезона Олимпийскими играми. Сябры і фанаты Насці ўпэўнены, яна ізноў пакажа добры вынік. У гонар за брэсцкую чэмпіёнку юны Михаил Татарчук разам з дзядулем зложили пра яе дасягненні верш. Стоя на пьедестале, услышав отечество гимн, ты путь свой прокрутишь сначала, гордясь достижением своим. Дарэчы, сёлета спартсмены в обласці на афіцыйных міжнародных спаборніцтвах заваявалі 51 медаль, 16 з якіх залатыя. Права на ўдзел у алімпійскіх гульнях атрымалі 10 спартсменаў в обласці. Спаборнічаць у плаванні ад Брэшчыны будзе толькі Настасья Шкурдай. Кіраўнік вобласці Анатолій Ліс адзначыў, гэтаму віду спорту надаецца нямала увагі. У наступным годзе распачнецца будаўніцтва басейна са спартыўнай залай у Іванова. Плануецца пабудаваць басейн і ў Баранавічах. Ганна Бойкевіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».